У Беларусі стартаваў адлік да свята. У буйных гарадах і маленькіх мястэчках пачалі ўсталёўваць ялінкі. Аднымі з першых навагодняе дрэва паставілі ў Гомлі. На прывакзальнай плошчы яліна з'явілася яшчэ 12 лістапада. Адзначыўся сёлета Віцебск. Галоўнае дрэва рэгіёну будзе найвышэйшым ува ўсёй краіне і нават можа ўвайсці ў топ Еўропы. Не збаўляе абаротаў і Менск. 30 метраў, тысячы галінак і срэбрана-залатыя цацкі розных формаў і памераў. Так сёлета выглядае галоўная яліна Беларусі на Кастрычніцкай плошчы. Побач з дрэвам у гэтым сезоне з'явяцца новыя святлодыёдныя інсталяцыі. Асаблівы размах сёлета ў горадні. На плошчы Леніна пачалі збіраць каркасную ялінку, што будзе складацца з 270 жывых дрэўцаў. Над канструкцыяй абяцаюць зорнае неба з амаль 200 гірляндаў. У берасці сёлета зрабілі стаўку не на ялінку, а коўзанку побач з ёй. Арганізатары абяцаюць чароўны зімовы куток. Апошні монтаж ялінкі пачаў Магілёў. Дрэва традыцыйна ўсталююць на плошчы Леніна. Яшчэ адна лясная прыгажуня будзе стаяць каля гандлёвага цэнтру Атрыум. Побач з дрэвам змесціць фотазону ў выглядзе падарункаў і зорак. Кампазіцыю завершыць фігурою Пегаса, сімвала 2026 года, паводле ўсходняга календара.